Якія беларускія брэнды-лідеры сусветнага маштабу вы ведаеце? Белаз, Wargaming з гульнёй World of Tanks, Viber, які мае беларускія карані, кампанія Ізавак. Вы нічога пра такое не ведаеце? Будзем з вами шчырымі. Да гэтага расследавання мы таксама. А між тым, гэтая беларуская кампанія спрычынілася да адной з самых гучных тэхналагічных рэвалюцый у сучаснасці. Microsoft launched its Vista operating system. Што мы збіраемся зрабіць? Пазбавіцца ўсіх кнопак і проста зрабіць вялікі экран. Гэта iPhone першага пакалення, які выйшаў у 2007 годзе. Шкада, што шкло разбітае, але тым не менш ягоны экран надалей працуе. Сёння ўжо цяжка ўзгадаць, наколькі ён падзяліў свет мабільных прыладаў на да і пасля. Time уключыў яго ў спіс самых уплывовых гаджетаў гісторыі. Forbes пісаў, што ён змяніў грамадства, а The Guardian, што цэлы свет. Дык вось, на пачатку гісторыі гэтага рэвалюцыйнага смартфона палову ўсіх тачскрынаў рабілі з дапамогай абсталявання беларускай фирмы Ізавак. Когда вы жмете пальчиком, а телефон знает, куда вы нажали, и работает вот этот тачскрин, вот именно вот этот вот след, это в том числе след Ізавак. Пазней у дасягненні беларускай кампаніі да вытворчасці экрана ў айфонаў дадаліся і тачскрыны для айпадаў. Рапорт Сусветнага банку, падрыхтаваны ў 2020 годзе, падаваў інфармацыю, што Ізавак займае каля 20% долі глобальнага рынку паставак абсталявання для вакуумнага напылення сэнсарных экранаў гаджетаў. У партфоліо беларусаў россып сусветна вядомых тэхналагічных гігантаў. Клиенты компании Apple, Tesla, Samsung, LG, Sharp и другие известные бренды. Вау! Вось гэта поспех! Але чаму беларускі расследавальніцкі цэнтр увогуле распавядае вам пра гэтую кампанію? А таму што гэта толькі адна частка гісторыі. Мы знайшлі і другую, якая хаваецца за прыгожымі публікацыямі. Ізавак супрацоўнічае з расійскімі падсанкцыйнымі прадпрыемствамі абароннага профілю, пастаўляе ім неабходнае абсталяванне і тэхналогіі. Аб'ёмы толькі за час вайны сягаюць да 200 мільёнаў долараў, і выручка кампаніі з кожным годам расце як на дрожжах. Але пра ўсё па чарзе. Гэтае расследаванне, падрыхтаванае ў партнёрстве з Вашынгтонскай некамерцыйнай арганізацыяй па глобальнай бяспецы C4ADS, расійскім незалежным выданнем «Важныя гісторыі», літоўскім медыа 15 хвілінаў і украінскім праектам «Схемы» пры падтрымцы кіберпартызанаў. Я Алёна Чарняўская. Прышпільвайцеся, мы пачынаем. Пачалася гэтая гісторыя ў 92 годзе, неўзабаве пасля распаду СССР, калі некалькі супрацоўнікаў Менскага радыётэхнічнага інстытуту аб'ядналіся і заснавалі кампанію вакуумных тэхналогіяў з назвай Ізавак. Тады ж, у 90-х, ім удалося выйсці на рынак Усходняй Азіі. У гэты перыяд тэхналогіі Ізаваку упершыню патрапілі ў прадукцыю кампаніі Apple. Распрацаванае беларусамі вакуумнае абсталяванне наносіла ахоўныя слаі на экраны першых яшчэ кінескопных аймакаў. Паступова, ад нанясення ахоўных плёнак, фірма перайшла да вытворчасці вакуумнага абсталявання. А яшчэ пазней пачала збіраць цэлыя лініі вытворчасці для сваіх кліентаў. І калі пра супрацу са славутымі брэндамі можна падрабязна пачуць ледзь не ў кожным інтэрв'ю прадстаўнікоў Ізаваку, то пра расійскіх пакупнікоў і характар супрацы только агульные словы. Машины, которые справа, маленькие, которые мы поставляем в основном на российский рынок для различных специальных назначений, они тоже очень большие, там около 1,5 тонн. Мы знайшлі і большыя па вазе пастаўкі ў Расею. У мытных дадзеных ёсць пастаўка установкі плазменнага траўлення вагой 6 тоннаў ад беларускай кампаніі Изотек М, расійскай кампаніі NMTech, што месціцца ў Маскве. Апошняя знаходзіцца пад санкцыямі США і еўразвязу праз сувязь з абароннай прамысловасцю. На афіцыйнай старонцы адмысловых эканамічных зонаў Расеі, рэзідэнтам адной з якіх з'яўляецца NMTech, пазначана, што кампанія займаецца насычэннем грамадзянскага рынку сучаснай электроннай кампанентнай базай. Тым не менш, у студзені 24 года NMTech дадала ў наменклатуру сваёй дзейнасці зусім іншы профіль – выпуск зброі і боепрыпасаў. Што тычыцца устаноўкі плазменнага траўлення, якую беларусы паставілі на маскоўскае прадпрыемства, то на такім абсталяванні робяць дэфіцытныя ў Расеі мікро
мікрасхемы. А таму пастаўка парушае амерыканскі кантроль на экспорт тавараў падвойнага прызначэння. Вы можете запытацца, але пры чым тут кампанія Isotec M, якая адправіла станок у Расію, да кампаніі Izavac, якая дапамагала рабіць экраны айфонаў і супрацоўнічае з сусветна вядомымі тэхнагігантамі. Слушная заўвага. Давайте зробім кароткае адступленне і разбярэмся са структурай Izavac. А тады яшчэ раз вернемся да гэтай здзелкі. Izavac – гэта не адна юрыдычная асоба, а група кампаніяў. У Беларусі зарэгістраваныя мінімум 4 юрыдычныя асобы гэтай групы. Izavac займаецца вытворчасцю вакуумнага абсталявання. Інтэр-нанатэхналогіі робіць аптычныя элементы і напыленне пакрыццяў. DAP рэальнасць распрацоўвае відэамодулі дапоўненай рэальнасці. І знаёмая нам ужо па пастаўцы ў Расію Isotec M адказвае за металаапрацоўку. Акрамя гэтага, ёсць звязаныя з Izavac замежныя кампаніі. У Расіі таварыства з абмежаванай адказнасцю Engineering Group. Запомніце яго, гэта вельмі важная кампанія ў нашым расследаванні. У Літве і Нямецчыне iPhotonics. Таксама ёсць фірма на Тайвані. У адным інтэрв'ю менеджеры называюць яе Izavac Тайвань, а ў другіх Green Sputtering. Да вайны кампанію з брэндам Izavac у назве было болей. Расійская і літоўская фірмы называліся Izavac Engineering ды Izavac Photonics. Але пасля пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны абедзве зрабілі рэбрэндынг такім чынам, каб Izavac знік з назвы. Разабраліся мы і ў тым, хто валодае гэтымі кампаніямі. У фірмы Izavac трое ўласнікаў, усе беларускія грамадзяне. Найбольшая доля 56,7% належыць Владзіміру Шырыпаву. Ён мае ступень кандыдата тэхнічных навук, з'яўляецца суаўтарам шэрагу патэнтаў, у тым ліку на дысплейнае сэнсарнае шкло. Іншыя два ўласнікі валодаюць значна меншымі долямі. Мікалай Леўчук мае 24,5%, Сергей Марышаў 18,8%. Абодва таксама з'яўляюцца суаўтарамі шэрагу патэнтаў у патэнтнай базе Еўразійскага саюзу. Роўна ў такой жа прапорцыі трое беларусаў маюць удзел і ў кампаніі інтэр-нанатэхналогіі. Трэцяй кампаніяй Isotec M пароўну валодаюць фірма Izavac і тайваньская кампанія Montec International. Зараз, калі мы ўжо разумеем структуру групы кампаніяў Izavac, давайте вяртацца да пастаўкі вагой у 6 тонаў расійскаму NMTech. Гэтая здзелка праходзіла ў два этапы. У снежні 23 года ганконгская фірма Smart Kit Technology, якая сёння знаходзіцца пад санкцыямі США, прадала установку Amad Centura Super E для вырабу мікрасхемаў кампаніі Isotec M. Правесці гэту здзелку дапамагала яшчэ адна звязаная з Izavac кампанія Engineering Group. Яна выступіла атрымальнікам і дэкларантам абсталявання на расійскай мытні. У гэтым жа месяцы Isotec M перапрадаў гэтае абсталяванне расійскаму падсанкцыйнаму NMTech. Такім чынам, кітайская Smart Kit Technology парушыла санкцыйны рэжым США, а беларуская фірма зрабіла гэта двойчы. Па-першае, накладзены Злучанымі Штатамі санкцыі, і па-другое, амерыканскі кантроль на экспорт тавараў падвойнага прызначэння. Мы ведаем, што гэта адно і тое ж абсталяванне, бо ў двух паставак супадаюць коды прадукту, назва установкі, яе апісання і логіка падзеяў. Таксама ўжо ў першай пастаўцы Isotec M фігуруе як трымальнік кантракту. Установку купілі ў Кітаі за 3 600 000, а прадалі на 600 000 даражэй, за 4 200 000 долараў. Усяго за верасень-снежань 23 года Isotec M паставіў NMTech амерыканскіх тавараў падвойнага прызначэння на 4,5 мільёны долараў. А яшчэ раней, за перыяд лістапад 22-жнівень 23 адбыліся пастаўкі на дадатковыя 1 300 000 долараў беларускіх і кітайскіх вырабаў. Разам каля 6 мільёнаў. Запомніце гэтую лічбу, мы да яе вернемся. А пакуль разбярэмся з тым, хто дапамог арганізаваць пастаўку. Мы зараз на Тайвані, Тайпей. Вось глядзіце, якая прыгажосць. І зараз пойдзем шукаць гэтую таямнічую тайваньскую фірму. Пад відам кліентаў мы прыйшлі ў тайбэйскі офіс тайваньскай фірмы Montec International Corporation, якая валодае паловай Isotec M. Так, ну вось мы дайшлі да месца, дзе знаходзіцца гэтая тайваньская карпорацыя, якая займаецца мадэрнізацыяй расійскай NMTech. Атрымліваецца, як бачыце, гэта
то, что можно назвать бадай что спальным районом. И вот, власна, адрес этого дому атрымліваецца 371, 1F, а нам трэба, а тут 2F. Нам вельмі пашчасціла, бо гэта быў выходны дзень і офіс фірмы ў звычайных абставінах быў бы зачынены. Але адзін з супрацоўнікаў аддзелу закупаў і продажаў Motec International дамовіўся на сустрэчу са знаёмым, а таму быў на месцы. Ён пацвердзіў нам, што іх кампанію звязвае кантракт з расійскім NMTech і што яны супрацоўнічаюць з Ізавакам. Вы таксама працуеце з кампаніяй NMTech? Так, раней. Зараз ужо не. Не. Акрамя, не разумею. Акрамя аднаго праекту. Адзін праект, разумею. Летась. Добра кажу. Некалькі гадоў. У 2023 мы пачалі перад вайной. Вы пачалі да вайны. Мы пачалі перад вайной, але вы больш не працуеце з імі. Пасля вайны супынілі супрацу? Не супынілі, але... На пытанне, ці маглі б мы набыць абсталяванне наўпрост з США або праз Кітай, мы пачулі, што гэта зараз наўрад ці магчыма. Але ён гатовы звесці нас з кітайскай фірмай, якая можа дапамагчы. Калі мы захочам менавіта новы станок, то гэта будзе не амерыканскі, а зроблены па праграме імпартазамяшчэння. Добра, так вы думаеце, што не будзе праблемы атрымаць ужываны, і ужываны будзе са Злучаных Штатаў ці з Кітаю? Пасля пачатку вайны мы не займаемся такім бізнесам. Часамі ёсць кітайскі, якія з дапамогай ураду, то бок вам трэба дазвол ураду? Пратэкцыя. Пратэкцыя. Разумею. Дык як гэта працуе? Вы звязваецеся па гэтым пытанні з кітайскімі партнёрамі, ці гэта ідзе праз вас? З Кітаю праз вас? Наўпрост з кітайцамі. Добра, разумею. Цяпер двум прэзідэнтам трэба сесці і пагаварыць. Я спадзяюся, што сітуацыя палепшыцца ў бліжэйшыя некалькі месяцаў ці некалькі гадоў. Так, мы можам вярнуцца да справаў. Інакш нам будзе надта цяжка. Добра, з гэтымі кітайскімі партнёрамі як гэта будзе працаваць? Я пішу вам тое, што нам трэба, а потым вы дамаўляецеся з кітайскімі партнёрамі, ці вы звязваеце нас з кітайскімі партнёрамі. Я спачатку пагляджу, што за абсталяванне, і тады вырашым. Добра. І мы будзем бачыць, ці мы можам зрабіць гэта для вас, ці не, кітайскія сябры. Ці парушае экспартны кантроль з США і санкцыі пастаўка ўжыванага амерыканскага абсталявання, калі ў схеме ўдзельнічаюць ганконгская, беларуская і расійская падсанкцыйныя кампаніі? З гэтым пытаннем мы звярнуліся да старэйшага навуковага супрацоўніка Колумбійскага універсітэту Рычарда Неф'ю. Санкцыі США і правілы экспартнага кантролю США распаўсюджваюцца на былыя ва ўжыванні рэчы. Санкцыі США і правілы экспартнага кантролю США распаўсюджваюцца на тавары незалежна ад таго, праходзяць яны праз пасрэднікаў, ці ідуць яны непасрэдна ад амерыканскіх кампаніяў. І амерыканскія кампаніі нясуць адказнасць за тое, каб канчатковыя карыстальнікі былі тымі, кім яны прадстаўляюцца. Эксперт патлумачыў, што ўсе фірмы, якія ўдзельнічаюць у гэтай схеме, можна прыцягнуць да адказнасці. Не заўсёды, але, як правіла, у дачыненні да замежных кампаніяў прымяняецца палітыка санкцый, а не судовы пераслед, які ў такіх выпадках ажыццяўляецца ў Злучаных Штатах. Таму я б сказаў, што першае, што павінна адбыцца, гэта накладанне санкцый. Санкцыі будуць звычайнай рэакцыяй на пастаянных парушальнікаў правілаў і палітыкі экспартнага кантролю. Мы звярнуліся па каментар у кампанію Applied Materials, абсталяванне якой было пастаўлена расійскаму падсанкцыйнаму NMTech-у, а таксама да ганконгскай фірмы, якая здзейсніла продаж устаноўкі беларусам. Але на момант выхаду нашага расследавання яны не адказалі. Итак, што мы ведаем на гэты момант? Беларуская кампанія з групы Ізавак, сярод кліентаў якой сусветна вядомыя брэнды, такія як Apple і Samsung, купіла ад кітайскай фірмы амерыканскае абсталяванне для вытворчасці дэфіцытных у Расіі мікрасхемаў і прадала яго расійскай кампаніі NMTech, якая знаходзіцца пад заходнімі санкцыямі. Агульны кошт паставак склаў амаль $6 мільёнаў. Большая частка здзелак парушае амерыканскі кантроль на экспорт тавараў падвойнага прызначэння і санкцыі. Але гэта толькі пачатак нашых адкрыццяў. Далей болей. А пакуль патлумачым, каму належыць NMTech, што ён робіць і за што патрапіў у чорныя спісы США і Еўразвязу. Кампанія NMTech была зарэгістраваная ў Расіі ў 2019 годзе. Спачатку ейны статутны капітал складаў 4 мільёны расійскіх рублёў. Але цягам наступных 6 гадоў вырас
у 65 тысяч разоў, да амаль 250 мільярдаў. Уласнік НМТех Веб РФ, які належыць расійскай дзяржаве. Згодна з дадзенымі за 2020 год, у савеце дырэктароў кампаніі знаходзіліся былы расійскі віцэ-прэм'ер і цяперашні спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта па пытаннях міжнароднага супрацоўніцтва ў сферы космосу Юрый Барысаў і намеснік кіраўніка Мінпрамгандлю Васілій Шпак. Афіцыйна кампанія займаецца вытворчасцю банкаўскіх картак, сім-картаў, чыпаў для пашпартоў і распрацоўвае мікрасхемы для сістэмаў мабільнай сувязі і для кіравання рухавікамі ўнутранага згарання. Але, як мы казалі ўжо раней, у пераліку дазволенай дзейнасці кампаніі ёсць запіс пра вытворчасць узбраенняў і боепрыпасаў. Каштоўнасць НМТеху для расійскай прамысловасці найлепей апісвае хуткасць, з якой кампанія патрапіла ў санкцыйныя спісы. Адбылося гэта ўсяго праз 3 тыдні пасля пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну. 15 сакавіка 2022 года, праз 19 дзён пасля пачатку вайны, Еўразвяз увёў 4-ты пакет санкцыяў, у якім знаходзіліся 62 расійскія юрыдычныя асобы з авіяцыйнай і ваеннай галіны, кампаніі-вытворцы тавараў падвойнага прызначэння, суда і машынабудавання. Сярод іх апынуўся і НМТех. У амерыканскім дакуменце ў графе «Заўвагі» прычынай уключэння НМТеху ў чорны спіс была пазначана сувязь са Знешэканомбанкам, які належыць расійскай дзяржаве. Пастаўкі беларускага Изотек-М для НМТех з сумарным аб'ёмам у амаль 6 мільёнаў долараў, пра якія мы казалі раней, гэта толькі вяршыня айсбергу. Значна большай сумы НМТех пераводзіць іншыя звязаныя з завакам расійскай кампаніі «Інжынірінг Груп». Крыніца ў падатковай службе Расіі перадала нам дакументы, з якіх вынікае, што ў 2022 годзе НМТех заплаціў «Інжынірінг Груп» 12 мільёнаў 300 тысячаў долараў, а ў 2023 годзе яшчэ 93 мільёна і 600 тысячаў долараў. Запісанне, у якія прыкладзеныя да рахункаў, вынікае, што прадстаўніцтва беларускай фірмы, акрамя паставак абсталявання, дапамагае расійскаму падсанкцыйнаму дзяржаўнаму прадпрыемству наладжваць выпуск чыпаў і мікрасхемаў. Атрымліваецца, што адна кампанія з групай Завака Изотек-М паставіла каштоўнае абсталяванне для вытворчасці мікрасхемаў, а другая стварае ланцужкі вытворчасці і вучыць НМТех працаваць на пастаўленым абсталяванні. Апошні рахунак паміж двума фірмамі быў аплочаны ў ліпені 2024 года, а ўжо ў жніўні «Інжынірінг Груп» і сам патрапіў у санкцыйныя спісы США. Любой заказчик, как из России, так и из Азии, может прийти к нам с конкретной задачей, которую ему необходимо решить. И наша компания разработает ему и оборудование, и технологический процесс, который будет решать эту задачу. Акрамя НМТеху, мы знайшлі яшчэ 35 кліентаў «Інжынірінг Груп», якія маюць сувязь з вытворчасцю ваеннай прадукцыі. 17 з іх уваходзяць у структуру Ростеха, найбуйнейшага расійскага вытворцы ўзбраенняў. На долю Ростеха прыпадае палова расійскіх дзяржаўных абаронных кантрактаў. Сярод прадукцыі гэтых 35 кліентаў ёсць, напрыклад, сістэмы навядзення для крылатых ракетаў «Калібр». Толькі цягам 2 першых гадоў вайны Расія выпустила па ўкраіне 843 такія ракеты. 6 ліпеня 2023 года ракетамі «Калібр» быў атакаваны Львоў. Адна ракета ударила па жылым доме, у выніку чаго былі забіты 10 асобаў, а 42 атрымалі раненні. Самай маладой загінулай у выніку атакі быў 21 год. Самый старэйшы 95. Іншыя кліенты «Інжынірінг Груп» таксама робяць узбраенне. Яны выпускаюць ударныя беспілотнікі «Арыён» ці бартавыя комплексы для самалётаў і верталётаў, якія ўдзельнічаюць у вайне супраць Украіны. Усе гэтыя кампаніі амаль пагалоўна знаходзяцца пад санкцыямі США, Еўразвязу ды іншых краінаў захаду. У 2022 годзе «Інжынірінг Груп» выканала кантрактаў з прадпрыемствамі расійскай ваенкі на 50 мільёнаў долараў. У 2023 яшчэ на 108 мільёнаў. А ў 24-м да іх дадаліся чарговыя 23 мільёны. Калі скласці сумы за 3 гады, атрымаецца 181 мільён долараў. Адкуль жа кампанія «Інжынірінг Груп» атрымлівала гэтыя тавары? Мы высветлілі, што на расійскі рынок яна пастаўляла не толькі прадукцыю групы кампаніі «Завак», але і замежныя тавары, якія падпадаюць пад міжнародныя санкцыі. Згодна з мытнымі звесткамі, у 23-24 годах «Інжынірінг Груп» закупіла забароненага абсталявання вытворчасці США, Японіі, Нямецчыны, Нідерландаў і Паўднёвай Карэі як мінімум на 32 мільёна долараў.
Сярод самых буйных паставак былі ўстаноўкі плазменнага траўлення, падобнае абсталяванне ў кампаніі Applied Materials, аб якім мы ўжо расказвалі раней, а таксама іншае спецыялізаванае абсталяванне для апрацоўкі паўправадніковых матэрыялаў. Не адстаюць ад свайго расійскага прадстаўніцтва і беларускія кампаніі з вядомай нам групы. Сярод кліентаў інтэрнанатэхналогіяў і Ізаваку за 22-24 гады мы налічылі мінімум 30 расійскіх фірмаў вайскова-прамысловага комплексу. 22 з іх пад заходнімі санкцыямі. Вось толькі некалькі прыкладаў супрацы. Фірме, што робіць вайсковыя аптычныя прыцэлы, пастаўляюць лінзы. Вытворцы галовак саманавядзення для крылатых ракетаў кампаніі Радар ММС святлафільтры. Пералічваць можна яшчэ пару гадзінаў, бо ў спісе больш за 1000 паставак. Кліенты беларусаў займаюцца вытворчасцю кіраваных фугасных снарадаў, сістэмаў управлення агнём для самалётаў і танкаў, сістэмаў выведкі, беспілотнікаў і баявой авіёнікі. Толькі дзве беларускія кампаніі адправілі прадпрыемствам, звязаным з расійскай вайсковай вытворчасцю, тавараў амаль на 10 мільёнаў долараў. Вывучэнне мытных дадзеных паказала, што абсалютная большасць пастаўленых кампанентаў мела маркіроўку «Зроблена ў Беларусі». Калі пакапацца ў старых відэазапісах Ізаваку, то можна знайсці доказы супрацы з вайсковымі прадпрыемствамі Расіі і ў даваенныя часы. У рэкламным роліку, апублікаваным у 2012 годзе, паказаная камерцыйная прапанова на пастаўку абсталявання новасібірскаму прыборабудаўнічаму заводу. З канца 23 года гэтае прадпрыемства знаходзіцца пад санкцыямі ЗША як адзін з галоўных вытворцаў оптыкі для расійскіх узброеных сілаў і ФСБ. На іншым карпаратыўным відэа Ізаваку, апублікаваным у 2013 годзе, заўважныя два федэральныя даведнікі абаронна-прамысловага комплексу Расіі. Інтэрнэт-старонка «Федеральны справачнік .рф» характарызуе гэты падручнік як адзінае выданне, якое дае аўтарытэтнае і цэласнае прадстаўленне аб стане і перспектывах развіцця абароннага сектара расійскай эканомікі. У тым жа самым відэа адзін з супрацоўнікаў Ізаваку наўпрост кажа пра тое, што вырабы і тэхналогіі кампаніі выкарыстоўваюцца ва ўзбраеннях. Сегодня мы занимаемся выпуском оборудования, которое предназначено для нанесения оптических покрытий под различные требования заказчика. Данные изделия затем используются в военно-промышленном комплексе, например, в лазерной оптике, приборах ночного видения, ну и в различных применениях как в гражданской, так и в оборонной промышленности. Тым болей лагічным выглядае той факт, што пасля пачатку вайны для групы кампаніяў Ізавак надышлі залатыя часы. Калі ў 2020 і 2021 годзе інтэрнанатэхналогіі мела адпаведна 3,5 і няпоўныя 5 мільёнаў беларускіх рублёў выручкі, то ў 2022 яна вырасла да 9,5, а ў 2023 ужо амаль да 11 мільёнаў рублёў. Фінансавы рост кампаніі Ізавак таксама ўражвае. Кожны год выручка падвойвалася. У 2021 13 мільёнаў беларускіх рублёў, у 2022 27, а ў 2023 53 мільёны. Мы дазваніліся да ўласнікаў групы кампаніяў Ізавак і задалі пытанне адносна супрацы з расійскімі вайсковымі прадпрыемствамі. Белорусский расследовательский центр, что это за организация такая? Это журналистская медиа. Это зарегистрировано в Республике Беларусь медиа? Не в Республике Беларусь. До свидания. Нашыя партнёры з украінскага праекта «Схема» звязаліся з эксперткай з Кіеўскай школы эканомікі, якая патлумачыла нам тэхнічны кампанент прымянення беларускіх тэхналогіяў і вырабаў Ізаваку ў расійскіх узбраеннях. Так, постачання таких установок заборонено, по-перше. Це дуже важливо, тому що те, що дозволяє Росії будувати нові спроможності, тобто розширення виробництва і закупівля нової техніки, яка дозволяє будувати більше одиниць зброї. Тому так, вони вже є в переліках санкцій в принаймні ЄС і США. І також варто зазначити, що вони є дуже важливими для саме виробництва зброї. Тобто тут якраз подвійне призначення таке дуже хитке, тому що дуже мало не військових цілей, де потрібно настільки точне обладнання. Оскільки в Росії не так багато якоїсь взагалі технологічної промисловості, теоретично це могла би бути мікроелектроніка, де також треба там напилення з тонким шаром. Калі мы апісвалі структуру групы кампаніяў Ізавак, мы ўзгадвалі пра звязаныя замежныя кампаніі. У тым ліку тыя, што зарэгістраваныя ў Еўразвязе. Гэта літоўская і нямецкая фірма з аднолькавай назвай – iPhotonics. Літоўская кампанія старанна спрабуе схаваць свае сувязі з беларускім Ізавакам. Вот мне интересно, у вас есть какие-то отношения с третьими странами или нету?
особенности, смотря какие третьи страны, мы большую часть того, что делаем, конечно же, продаем на экспорт. Но в основном это Европа, Штаты, Канада и у нас еще франчайзинг с Тайванью и Кореей. Вот. А по поводу Востока нет, с восточными соседями. То есть там тоже с Россией там все спокойно, все? Нет. Хорошо. Да. У нас часть команды когда-то тут уехала. И все забили команду. Хорошо. В 2021 году. Але мы знайшлі сувязі еўрапейскіх кампаній з беларускай. Валодаюць як літоўскай, так і нямецкай Айфатонікс 3 асобы. Яўгеній Шырыпаў, Андрэй Леўчык ды Яўген Хахлоў. Знаёмыя прозвішчы, праўда? Двое з трох гэта сыны ўласнікаў беларускага Ізавака. Больш за тое, усе трое адначасна працавалі ў беларускіх кампаніях групы Ізавак і валодалі літоўскай фірмай як мінімум да верасня 24-га. Тое ж тычыцца і дырэктара Айфатонікс Віталія Хоміча. Ён працаваў у Ізаваку да верасня 24-го года. Яшчэ адна цікавая дэталь, якая паказвае сувязь кампаніяў. Інтэрнэт-старонка беларускага Ізавака зараз аўтаматычна перанакіроўвае на сайт літоўскай фірмы Айфатонікс. Дарэчы, раней яна называлася Ізувак Фотонікс. Назву кампанія змяніла пасля скандалу са сродкамі Ростеха. У красавіку 22-го года служба расследаванняў фінансавых злачынстваў Літвы арыштавала 1 мільён 200 тысячаў еўра на рахунку Айфатонікс у сувязі з тым, што, цытата, сродкі былі пераведзены на рахунак вышэйадзначанай кампаніі ад фірмы, звязанай з грамадзянінам РФ Сергеем Чэмезавым, які знаходзіцца ў санкцыйным спісе Еўразвязу. Чэмезаў, генеральны дырэктар кампаніі Ростех, чалец бюро вышэйшай рады партыі «Единая Россия», вельмі блізкі да Пуціна з часоў сумеснай службы ў дрэздэнскай рэзідэнтуры КДБ. У той час фірма яшчэ называлася Ізувак Фотонікс. І ейны дырэктар Віталь Хомач тлумачыў, што пасля пачатку вайны літоўская кампанія вырашыла хутка вывесці грошы з рахунку расійскай кампаніі. Таму быў адпраўлены плацёж у форме крэдытнай дамовы, бо гэта, цытата, самы хуткі спосаб пераводу грошай. Як адзначылі ў літоўскай кампаніі, пагашаць гэты крэдыт або рабіць якія-небудзь плацяжы Расіі ніхто не планаваў. Нашыя партнёры з 15 хвілінаў наведалі офіс кампаніі Айфатонікс. 24-го дня Совет Ізавак прымае рашэнне, што кампанія ў Маскве павінна спыніць працу. Усе грошы, якія ў нас ёсць на рахунках для працы гэтай кампаніі, павінны быць выведзеныя з Расіі цалкам. На наступны дзень самы просты спосаб забраць грошы без кантролю банку ў Расіі – гэта крэдыт. І яны далі пазыку і абралі ў якасці атрымальніка новую фірму ў Вільні, таму што гэтай кампаніі патрэбныя інвестыцыі, каб пачаць бізнес. Добра, гэта было маё рашэнне перавесці грошы, таму што я ў той час быў генеральным дырэктарам Ізаваку. Пасля арышту рахункаў Айфатонікс звярнуўся ў суд з заявай аб вяртанні 1 мільёна 200 тысячаў еўра. Спачатку мы адкрылі гэтую кампанію ў складзе кампаніі Ізавак, але калі пачалася палітычная сітуацыя, мы з некаторымі людзьмі вырашылі выйсці і ў поўнай меры выкарыстоўваць нашу ў той час супольную мясцовую кампанію як кампанію, якая цяпер стала нашай новай асобнай кампаніяй. Неважна, як было раней, але цяпер усё так. Некаторыя кліенты былі былымі кліентамі Ізавак, і калі мы адкрывалі новую кампанію, мы проста, скажам так, выразалі частку кампаніі з людзьмі, з ужо кліентамі. Вось чаму мы так хутка расцем. Калі не будзе гэтага палітычнага ўплыву, мы ніколі не расколемся. Мы ніколі гэтага не зробім. Гэта адзіная прычына, таму што працаваць у Еўропе і ў Беларусі адначасова немагчыма. Беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з журналістамі партала 15 хвілінаў накіраваў запыт у службу расследавання фінансавых злачынстваў Літвы з просьбай пракаментаваць, на якой стадыі знаходзіцца справа па замарожаных актывах Айфатонікс. Мы атрымалі наступны адказ. Кампанія абскардзіла рашэнне службы ў адміністрацыйным суде. У снежні 2024 года рэгіянальны адміністратыўны суд адхіліў скаргу кампаніі як неабгрунтаваную. Вышэйзгаданае судовае рашэнне не ўступіла ў законную сілу. На яго пададзеная апеляцыйная скарга. Безумоўна, усе механізмы кантролю за кампаніяй у Літве існуюць і дзейнічаюць. Іх трэба пераглядзець і паглядзець, ці можа такая кампанія рэальна функцыянаваць у Літве. Асабліва, калі ёсць доказы яе дачынення да расійскага ВПК. Безумоўна, са свайго боку я зраблю ўсё, каб як парламентар звярнуцца да адказных інстанцый, каб пераацаніць, ці мае такая кампанія права працаваць у Літве. Ці пастаўляеце вы што-небудзь у Расею ці Беларусь? Не, гэта немагчыма.
Па нашых падліках 6 кампаніяў групы «Изавак» ад моманту паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну атрымалі па кантрактах з кампаніямі, што працуюць на расійскую ваенную машыну, амаль 200 мільёнаў долараў. Мы звярнуліся і да міжнародных партнёраў групы кампаніі «Изавак», каб высветліць іхнае стаўленне да супрацы з фірмай, расійскае прадстаўніцтва якой знаходзіцца пад амерыканскімі санкцыямі, а іншыя суб'екты супрацоўнічаюць з вайсковымі прадпрыемствамі краіны-агрэсара і дапамагаюць абыходзіць санкцыі. Але на момант выхаду нашага расследавання яны не адказалі. Якая выснова нашага сённяшняга расследавання? Унікальная беларуская кампанія «Изавак», якая дапамагала ствараць такія культавыя прадукты, як iPhone і iPad, паралельна з працай на заходніх рынках вядзе шырокамаштабную супрацу з расійскімі ваеннымі прадпрыемствамі. Прадае ім як вырабы ўласнай вытворчасці, так і аказвае паслугі і дапамагае абыходзіць заходнія санкцыі, купляючы на іхныя патрэбы каштоўнае абсталяванне заходняй вытворчасці. Пры гэтым, пасля пачатку вайны намагаецца не патрапіць пад санкцыі і працягнуць працу на глобальным рынку. Дзеля гэтага мяняе назвы фірмаў і выдаляе ўсе згадкі пра сувязь міжнародных кампаніяў з Беларусю. Дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца. Калі хочаце даведацца пра іншыя злоўжыванні ўлады, падпісвайцеся на наш канал. Вядома, толькі калі гэта для вас бяспечна. А нашых патронаў запрашаем абмеркаваць гэтае і наступнае расследаванне з ягонымі аўтарамі на стрыме. Ну і паразмаўляць на цікавыя вам тэмы, звязаныя з нашай дзейнасцю. Калі вы яшчэ не наш патрон, то падпісацца на Patreon можна па спасылцы вось тут. Да пабачэння!